Не раз я ў думках да Бога звярнусь, адказа шукаю, жыве лі Беларусь, і годна галову сваю уздымаю. Як жа ввогуле яе успрымаю? Возеры і рэкі, лясы і раўніны, хвалююцца сэрцы, мае ўспаміны. Шчырыя людзі, усмешка ў вусы, добразычлівыя дзеці, беларусы. Колькі на долю ім было няўзгод, дзе знойдзеш такі цярпелівы народ? Чорныя дні зноў на плечы ляглі, што адаб'ецца на роднай зямлі? Лепшае жыццё ўжо ўспаміны. Д'ябал, так кіраўнік нашай краіны, заведзе нас у пекла да самай лавы. Што ж вы чакаеце? Ён жа лукавы. Каб выйсці з насці, ёсць адна і дарога. Адмоўцесь ад д'ябла, звярніцесь да Бога. Прадаўшыя душу, няхай ідуць міма. Не зразумець ім, што гіне радзіма. Згадай яе, як ад мрока прачынусь, пакуль не жыве, існуе Беларусь. Пакуль не жыве, існуе Беларусь. У самай сярэдзіне вольнай Еўропы краіна існуе, дзе людзі халопы, звычайным падгнётам ім стала жыццё, а мары аб лепшым пашлі ў небыццё. І бачыць такое даволі абрыдла, як наш народ ператвараецца ў быдла, і кіне грамадства, і будзе смярдзець. Няўжо ж вы павінны гэта цярпець? А можа, і здолеем здабыць супрацьлегласць, згадаем, як можна здабыць незалежнае жыццё ў няволі. Не наша прырода, ёсць гонар яшчэ у беларускага рода. Здымайся ж, народ, за сваю першароднасць, калі є сумленне, адстойвай годнасць. Адстойвай годнасць. Прасцейшаму люду няма куды дзецца, уласным панам заўжды добра жывецца. Што яшчэ можна пра то гаварыць? Мужик можа ўсіх апрануць, пракарміць, сам пойдзе па міру разам з дзяцьмі. Дзякуй, паночкі, не б'еце пляцьмі. Народ сее ў поле, ж не ўлада з народа. Навошта патрэбна такая свабода? У самай сярэдзіне вольнай Еўропы, у самай сярэдзіне вольнай Еўропы краіна існуе, дзе людзі халопы, звычайным падгнётам ім стала жыццё, а мары аб лепшым пашлі ў небыццё. І бачыць такое даволі абрыдла, як наш народ ператвараецца ў быдла, і гіне грамадства, і будзе смярдзець. Няўжо ж вы павінны гэта цярпець? А можа, і здолеем здабыць супрацьлегласць, згадаем, як можна здабыць незалежнае жыццё ў няволі. Не наша прырода, ёсць гонар яшчэ у беларускага рода. Здымайся ж, народ, за сваю першароднасць, калі ёсць сумленне, адстойвай годнасць. Адстойвай годнасць. Жыццё ў няволі не наша прырода, ёсць гонар яшчэ у беларускага рода. Здымайся ж, народ, за сваю першароднасць, калі ёсць сумленне, адстойвай годнасць. Калі ёсць сумленне, адстойвай годнасць.